Каля 3 гадоў выношвалася ідэя пастановы. Спектакль «Дарога дзіцячых слёз» прысвечаны 13 мільёнам дзяцей, які загінулі ў гады Другой сусветнай вайны. Нягледзячы на тое, што тэма вайны складаная, удзельнікі тэатра з ахвоты ўжываліся ў ролі і шчыра імкнуліся яскрава данесці да гледача тыя страшныя падзеі вачыма дзяцей. Единственный, кто нас поддерживал, это наши дети. Много труда мы туда вложили, много мы смотрели фильмы, читали книги, статьи. Как пошла эта волна, дети приходили с воспоминаниями своих бабушек, прабабушек, прадедушек. Очень щепетильно относились к этой постановке и мы, и дети. И я думаю, что у нас это получилось. Цифра 13 миллионов не давала нам покоя. И можно сказать, что через весь сюжет мы пытались ее осветить, эту цифру. Отчего 13 миллионов детей во время Второй мировой войны погибли. Это и голод, и холод, и концлагерь. Пастанова ажыццёўлена ў форме пластычнай візуалізацыі. З дапамогай мімікі, жэстаў і эмоцый глядач і сам пагружаецца ў дзеянне і перажывае яго з артыстамі. Такую мэту ствілі кіраўнікі студыі. Па водгуках гледачоў іх надзеі і спадзяванні спраўдзіліся поўнасцю. Спектакль нікога не пакідае раўнадушным.